Усім прывітанне, з вами Ілля і гэта чарговы стрым Шарп-2. І як заўжды спачатку з навін, што цікавага было на мінулым тыдні, што цікавае для мяне было, так гэта што прэм'ер у Вялікабрытаніі падаў на адстаўку. Ён трымаўся амаль 2 гады, і на маёй памяці гэта штосьці часта у Вялікабрытаніі мяняюцца гэтыя людзі на гэтай пасадзе, і гэта гаворыць, на мой погляд, больш чым пра то, што гэта добры прызнак, чым дрэнны, што калі хтосьці не можа справіцца, ён гавора я не магу і проста зыходзіць, чым сядзець і гаварыць, што усе кепскія, але я маладзец, напрыклад, як у Нямецчыне апошні час. Вось. Гэта ўсё, што адбылося 22 чэрвеня на гэтым тыдні, у панядзелак гэта адбылося. У астатнім рынкі падалі крыху, але гэта ніяк нельзя звязаць з канкрэтным, з дакладным падзеямі ці навінамі. Яно штосьці адбываецца, проста дорага, і людзі фіксуюць прыбыткі. Я думаю, цяпер коротка, як заўжды, лэйаут. Па таймфреймы справа тыднёвы, злева дзённы, тыднёвы стратэгічны, дзённы тактычны. Асноўны графік, дзве злізгальныя сярэднія, сіняя і чырвоная. Хуткая чырвоная, павольная сіняя з перыядамі 13-22. Пад зонай каштоўнасці я маю на ўвазе зону заключную паміж дзвюма злізгальнымі сярэднімі на адлегласці 3 АТР ад павольна злізгальнай сярэдняй выбудаваны канал. Прыблізна 95% часу ў ім знаходзіцца цана. І 3 колеры свечак, гэта імпульсная сістэма Элдера. Чырвоны забараняе купляць, сіні нічога не забараняе, зялёны забараняе прадаваць. І дадатковае акенца знізу комба MACD. Чорная лінія гэта MACD, аранжавая лінія сігнальная лінія і столбікі OSMA. Зялёныя растуць, чырвоныя падаюць. Караценька на гэтым усё. Можна пераходзіць да тэхнічнага агляду. І як заўжды гэта еўра-долар на экране. Што можна заўважыць, што на мінулым тыдні была поднята стаўка ЕЦБ, але гэта не спрыяе таму, што еўра расце. І зараз можна заўважыць, што пасля гэтай карэкцыі, пасля гэтай дывергенцыі еўра крыху падае к долару. Зараз танна на тыднёвым, танна на дзённым, таму неяк так, але купляць рана, таму што колер чырвоны, гэта карэкцыя можа прабыць яшчэ нейкі час, таму ідзем далей. S&P. Узыходны тренд, дорага на тыднёвым яшчэ, танна ўжо на дзённым, можна заўважыць, што ўжо ніжэй зоны каштоўнасці, што добра. І на тыднёвым яшчэ высока знаходзіцца MACD, яна можа дайсці да нуля, таму я б чакаў, што на наступных тыднях можа яшчэ адбыцца нейкая карэкцыя, таму чаканне, нічога не робім. І навогуле гэты тыдзень таксама па NASDAQ можна заўважыць, што на S&P было падзенне каля 2%, а па NASDAQ каля 4%, што гаворыць о тым, што больш распрадаюць гэтыя актывы з шаі рознымі сістэмамі і навогуле з IT. Але NASDAQ узыходны тренд, вельмі дорага на тыднёвым, яшчэ карэкцыя толькі пачынаецца па MACD, і крыху танна ўжо на дзённым. Была гэтая пазначана магчымая дывергенцыя. Яна выглядае так, што можа прадліцца, і гэта толькі пачатак, але паглядзім, што будзе далей. Зараз DAX, нямецкі індекс,
Здесь нейкі флэт, крыху узыходны тренд, крыху дорага на тыднёвым, танна на дзённым. Ніякага прыгожага паттерна я не бачу, таму таксама далей. Гонконг. Гонконг цікавы для мяне, таму што калі ўсе індэксы дорага, то кітайскі індэкс пайшоў на карэкцыю занадта раней, і магчыма гэта паказчык, трэба прааналізаваць сітуацыю, калі ён падае, што калі ўсё дрэнна ў Кітаі, магчыма гэта будзе дрэнна і ў Еўропе, і ў ЗША. Але зараз вельмі танна на тыднёвым, цікавы пін-бар на дзённым графіку, але рана каб купляць, таму пакуль што ідзем далей. Японія. Узыходны тренд дорага на тыднёвым, окей на дзённым. Узыходны тренд нічога пакуль што не змянілася. Біткоін сыходны тренд, танна на абодвух таймфреймах, чырвоны колер таксама пакуль што не бачу ніякай дывергенцыі, але тут на 60 000 яно штосьці спрабуе, можа вырусуецца на наступным тыдні, паглядзім. Золата сыходны тренд, танна на тыднёвым, танна на дзённым, таксама пакуль што не бачна прыгожай картынкі, але просто далей чырвоны колер забараняе. Срэбра таксама пачынаецца сыходны тренд, танна на тыднёвым, чырвоны колер, просто ідзем далей. Медзь, узыходны тренд, окей на тыднёвым, танна на дзённым. Не ведаю, адбудзецца ли тут штосьці, але выглядае як дывергенцыя на тыднёвым графіку, і гэта навогуле выдаліць штосьці тут не вельмі добра намалявана. І калі разглядаць як дывергенцыю, то яна выглядае вельмі добра. Калі перайсці на месячны агляд, і гэты месяц закрываецца сінім колерам, гэта паказвае, што можна прадаваць медзь. Медзь гэта прамышлены метал, калі ён будзе падаць, гэта паказвае, што эканоміца будзе не так добра, як хацелася бы. Далей ідзем. Паладзій. Паладзій таксама сыходны тренд, танна на абодвух таймфреймах. Ён штосьці усталяваўся недзе на 1200, і можна купляць, але можа гэта карэкцыя прымусіць яшчэ нейкі час паўплываць і ісці далей, таму пазначым, але не ўпэўнены, што штосьці буду рабіць. Прыродны газ нейкі бакавік. Флэт крыху дорага на абодвух таймфреймах, таму нічога не робім далей. Нафта пасля дывергенцыі прыгожа падае ўніз, зараз вельмі танна на абодвух таймфреймах, таму нічога не робім, просто пакуль што ідзем далей. Кава, робуста, сыходны тренд, але апошнія свечцы закрыліся ў зоне каштоўнасці. Каля зоны каштоўнасці на тыднёвым, на дзённым таксама можа быць цікавым, што сыходны тренд спыніўся, хаця і няма ніякай прыгожай дывергенцыі. Здесь штосьці падобнае выглядала на гэтым узроўні, і зараз яно, магчыма, ўжо пайшло далей. Таксама кава арабіка, сыходны тренд, здесь танна на тыднёвым, крыху дорага ўжо на дзённым, і, магчыма, таксама спыніўся тренд, і можна спрабаваць, але робуста выглядае крыху лепей, чым арабіка. Какава я форсіў некалькі месяцаў таму, каб купляць дзесьці на гэтым узроўні, але так і не купіў. Зараз ужо відавочна пасля перасячэння MACD лініі пачаўся гэты тренд, закрыліся вышэй зоны каштоўнасці, ўжо дорага. Выглядае, як ужо пачаўся тренд, можна купляць на некім адскоке. Apple, цікава, што адбываецца па Apple. Узыходны тренд, падзенне. Зараз у зоне каштоўнасці на тыднёвым, танна на дзённым, і вот эта дывергенцыя, якая была пазначана, яна
можа адпрацаваць. Трэба глядзець на месячны агляд, і на месячным аглядзе сіні колер. Apple таксама тэхнічна можа пачаць падаць у наступным месяцы. Цікава. Amazon таксама выглядае неяк з падзеннем. Нейкі гэты ўзровень 242. Зараз танна, карэкцыя па MACD проста далей, пакуль нічога рабіць не трэба. Google, узыходны тренд, таксама магчымыя дывергенцыі падзення. Усё выглядае аднолькава, ўсё дорага. Таму, магчыма, усе будуць проста закрываць. Неяк так. Далей мета. Сыходны тренд, танна на абодвух таймфреймах. Чырвоны колер, нічога не робім. IBM. Штосьці цікава адбываецца па IBM. Але зараз дорага, зялёны колер проста далей. JP Morgan Chase, узыходны тренд, дорага над днём, дорага над дзёнам, таксама пакуль што проста далей. AT&T, сыходны тренд, танна над днём, окей над дзённым. Нельга казаць, што здесь вельмі прыгожая дывергенцыя, але штосьці падобнае ёсць. Таму AT&T выглядае таксама прыемна. Яны выплачваюць нейкія дывідэнды, так што калі ўзяць на гэтым узроўні і трымаць, гэта ўзровень пачатку 25-го года. Можна спрабаваць. ASML, узыходны тренд, дорага над днём, окей над дзённым. Я стрымаюся купляць, таму што вельмі высокая MACD, калісьці пачнецца гэтая карэкцыя. Таму зараз пока чакаю. CD Projekt, сыходны тренд, танна на абодвух таймфреймах. Пакуль што нічога не робім, ідзем далей. Nintendo, я трымаю, яно падае ніжэй. Таксама не мае нічога тут рабіць. Сыходны тренд, танна проста далей. Nokia крыху ідзе да тэхнічнага агляду. Зараз вельмі дорага над днём. Я б чакаў гэтую карэкцыю, таму проста чакаем, ідзем далей. RST Group, узыходны тренд, дорага на абодвух, таксама пакуль што нічога не зробіш. Tapestry, узыходны тренд, дорага над днём, танна над дзённым, але карэкцыя па MACD я б крыху яшчэ пачакаў. Quanta Service, узыходны тренд, дорага над днём, танна над дзённым, і перасякліся над днём графіку MACD з сігнальнай лініі, я б чакаў карэкцыю глыбей. Walmart, яшчэ не пачаўся сыходны тренд, але апошнія 4-5 свечак, 6 закрыліся ніжэй зоны каштоўнасці, таму гэтая карэкцыя яшчэ працягваецца і можа перайсці ў сыходны тренд, таму таксама чакаем чырвоны колер. Broadcom, таксама была пазначана магчымая дывергенцыя на тыднёвым графіку. І можна заўважыць, што буйныя кампаніі як Google, Apple, усе яны паказваюць нейкую дывергенцыю на тыднёвым графіку, што можа прывесці да глыбокай карэкцыі ўсяго рынку. Так што паглядзім. Global Markets, буйны рост, манія, падзенне, і зараз танна на абодвух таймфреймах. Чырвоны колер чакаем, пакуль нічога не робім. MC Kesson, сыходны тренд, танна над днём, танна над дзённым, але не бачна паттерн, таму б я б не заходзіў. Што выбухнула, так выбухнула, гэта Lilly and Company. Узыходны тренд, была магчымая дывергенцыя пазначана, але ў адрозненне ад другіх IT-кампаній яно расце. Зараз дорага, нічога не робім. Nvidia, таксама нейкая карэкцыя, магчымая дывергенцыя на тыднёвым графіку. Танна, чырвоны колер, нічога не робім. І ўсё таксама па Oracle. Сыходны тренд, танна, нічога не робім. Навогуле выглядае так, што ўсё будзе падаць нейкі час яшчэ. Таму паглядзім. Можа неяк будзе. Але
выглядае кепска. Усё, з гэтым аглядам пакуль што скончылі. Калі хто жадае нейкія дадатковыя акцыі, можа заўжды пісаць у чаце ці ў каментарах на наступны стрым. Я прааналізую, я зразумею, што жарка, лета, не ўсе глядзяць у гэты час, але хто жадае, можам разглядаць ці дабавіць назаўжды нейкую акцыю. Таму пішыце каментары. І вернемся да агляду сделак, якія робяцца на серверы. Як заўжды буду аналізаваць, што здарылася ў мінулым часе. Калі сделак было б меней і часу на стрым было б болей, магчыма, я бы нагнаў бы гэтыя сделкі, але зараз так выглядае, што я пакуль што не паспяваю за серверам. Ён робіць шмат болей, чым я успяваю аналізаваць раз на тыдні. Так, наступная сделка была на покупку 4 часы. 4 часы. Сигнал был 17 мая. 19 мая мы купили. Штось падобнае малюецца. Выглядае окей. Не лепшы паттерн, але окей. І была адкрыта пазіцыя 19 мая. Так, зараз паглядзім, што адбылося. Па 84.36. Стоп-лосс 81.6. И тейк-профит 104.14. Так, и закрылась позиция 4 чэрвеня. И дасягнение конверта написано. Окей. Гэта выглядае прыемная сделка, потому что пасля дасягнення гэтага конверта можна заўважыць, што яно пайшло неяк не туды. Так, ID 71, наступная сделка. Таймфрейм дзённы. Продаж 28 мая. Окей. Прыблізна так. Или казаць, што лепшы паттерн, але выглядае падобна на паттерн. Зразумела, што гэта быў стоп-лосс. Адкрыццё было таксама 28. Так. Оп. Цена открыцця 44.73. Стоп-лосс 45.63. И тейк-профит 40.73. Сделка протрымалася 5 дзён. И 5 чэрвеня была закрыта. ID 72. Окей, выглядае зразумела, што робіць робот. Наступна.
4 часы, сел. 4 гадзіны. 4 чэрвеня. Выглядае добра. Паттерн. Што адбылося? Продаж. Калі 4 чэрвеня. Так, цана открытия 80.03. Ой, 89.03. 89.03. Стоп-лосс 91.1. И take profit. Восемьдесят два, 52. Што здарылася? Здарылася нічога. Праз 3 свечкі было закрыта па канверту. Добра атрымалася навогуле. Ідзі 73. Наступная. Таксама 4 гадзіны таймфрейм. 5 чэрвеня пакупка. Выглядае окей. Але зразумела, што гэта быў стоп-лосс. Адкрыццё было таксама 5 чэрвеня. 4.72. Стоп-лосс 4.51. И take profit 6.3. І адразу стоп-лосс. Бывае непрыемна, але што зрабіць? Наступна сделка. Сам продаж на 4 гадзіны. — 20 мая. Выглядае окей. І што здарылася? Здарылася адкрыццё таксама 20-го. 110.79. Стоп-лосс 113.74. И take profit 98. Што здарылася? Просто здарыўся take profit 5 чэрвеня. Магчыма, здесь 5-го. Окей.
Прыемны трейд. Можна было трымаць шмат далей, але пакуль што я маю простую стратэгію з стоп-лосамі, тэйк-профітамі. Таму так яшчэ окей. Магчыма, наступны апдэйт сервера будзе, што ён будзе трымаць неяк з нейкай мадэллю, тады ён будзе, магчыма, лепей закрываць, але пабачым, што адбудзецца. Зараз проста прыемна, калі даходзіць да тэйк-профіта. Так, 5 чэрвеня бай 4 гадзіны. І адкрыццё было таксама 5 чэрвеня і адразу стоп-лос. Да, непрыемна такія атрымліваць стоп-лосы. Адразу на свечцы, на якой ты адкрыў, але што зрабіць, калі стратегія такая? Яна контртрэндавая, і мы чакаем развароту, а калі разварота няма, тады атрымліваеш стоп-лос. Open price 19.46, стоп-лос 18.84 і take profit 24.9. І адразу стоп-лос. І ID 76. Окей, ідзем далей. Так, 29-го тоже позначено. Мы повинны на 77 ID змянить. Окей. Нет. Вы 54, да? А почему я... Да. Все было добро. Так. Это еще одна сделка. Зараз по гэтаму же сигналу яна была открыта 3 чэрвеня на покупку. И что отбылося? Цена была 23.69. Стоп-лосс 23.42. Понятно, что отбылось. И take profit 26.49. Яна пратрымалась крыху дольш дасюль. І гэта таксама стоп-лосс. Але яно дакладна было блізка, але не дакладна. 77. Наступны графік. На 4 гадзіны покупка 5 чэрвеня, сігнал 5 чэрвеня адкрыццё. Я ўжо зразумею, што адбылося. Будзе стоп-лосс. Але
было добра знойдена магчымасць. 12.07, стоп-лосс 11.73 и take-profit 14.5. Да, і адразу быў атрыманы стоп-лосс. ID 78. Идем далей. Ну, 20 мая покупка 4 гадзіны. Адразу бачна, што адбылося. Это добра, калі вокам адразу бачна, што б хацеў прадаць ці купіць. І зараз паглядзім, што адбылося. 21 быў адкрыты трейд. Open price 170.63. Стоп-лосс 163.17. И take-profit 218. Сделка была закрыта крыху раней. И она была закрыта 8 чэрвеня по стоп-лоссу. Здесь была закрыта сделка, потому что мы подтягиваем стоп-лосс по каналу Дойчана, и оно выбило нам стоп-лосс, потом и оно росло. Так само здарылось, нічого дрэннага. Добра, што з маленькім плюсам. Наступная акция. Сігнал 5, гэта ж ён жа 5, але яшчэ раз паспрабавалі зайсці 8 і зноў нічога не здарылася добрага. — 18.55, стоп-лосс 17.84 и take-profit 23.68. Але стоп-лосс быў адразу. Відавочна спрэд ці неяк ID 80. Трэба былі заходзіць так часта на гэты сігнал. І чаму ён быў не выдалены? Менавіта здесь он павінен быў быць выдалены. Трэба пазначыць сабе ID 80. Магчыма, штосьці не так. Таму што MACD ўжо ніжэй. І гэта азначае, што трэба выдаляць было гэты сігнал. Окей, ідзем далей. Наступны графік. 4 гадзіны, продаж 19 мая. Здарыўся сігнал. Штосьці неверагоднае. Я маю на ўвазе, што сігнал выглядае непрыгожа.
Але потым штосьці другое адбылося. Што ён быў адкрыты 8 чэрвеня на продаж. М. Сам выглядае як штосьці. Так, 67, 78. Потым 69, 58. И стоп-лосс, take profit 59,90. Але тут адбыўся адразу стоп-лосс. ID 81. Пакуль што 81 выглядае неяк крыва. Едзем далей. Ну, 4 гадзіны. Пакупка 4. Окей, тут зразумела. Прыблізна так. Далее што здарылася? 4 была пакупка. 33,22. Take profit 37,56. И стоп-лосс 32,76. И 9 чэрвеня яно закрылася. На гэтай свечцы, таму што быў датронуўся да канала так. Окей, выглядае добра. ID 82. Ідзем далей. Што адбылося тут? На дзённым таймфрейму быў сігнал 3 мая. Так ён і застаўся. Цікава, што ён не быў выдалены, таму што MACD яшчэ будзе доўга. Так, 3 мая. І 15 мая была адкрыта. А гэта ж ёсць гэтая пазіцыя. Окей. Зараз яна 83. Стоп. Я нядобра зрабіў, таму што не, ўсё спадае. Гэта і была гэтая пазіцыя. Наступны графік. Э, 4 гадзіны. Пакупка 5 чэрвеня.
І адкрыццё было 9. Цікава, чаму 5 не было адкрыцця? Толькі 9. 9 было ж і закрыццё па стоп-лосу. Штосьці дрэнна здарылася са спрэдамі ці што? 7.04, стоп-лосс 6.83 і take profit 6.67. Что? А, 8.67. Крыва паглядзеў. І быў атрыманы адразу стоп-лосс. Непрыемна, але здараецца. Так. Ідзем далей. Але паттерн на вока выглядае добра. Наступны. Яшчэ раз. 5 чэрвеня і 9 уваход. Да, яшчэ раз. Яшчэ стоп-лосс. Яно будзе яшчэ раз. З гэтым штосьці трэба рабіць. Это выглядае дрэнна. 9. Все было 18.62. Стоп-лосс был 18.34. І take profit 23.7. Але адразу быў атрыманы стоп-лосс яшчэ адзін. І на гэтым ідзі 85. Просто стоп-лоссы мы яшчэ раз адкрылі, можа, тую ж акцыю. Хаця гэтага не павінна было. Окей, потым будзем разглядаць. Наступная акцыя. Покупка 4 гадзіны 5 чэрвеня. Для 8 ўжо было бы трэба выдаляць сігнал. Але што здарылася? 9 чэрвеня быў адкрыты ордер 9 чэрвеня. І відавочна будзе стоп-лосс. 6.22. Гэта яшчэ і ў доларах трэба. Шесть 22, стоп-лосс 5.8. Take profit 7.79.
10 был отримано стоп-лосс, відовочно по спреду. И ID 86. Але што мне не спадабаецца, што падчас адкрыцця MACD было ўжо значна ніжэй, і гэты сігнал таксама павінен быць выдалены. Але гэты апдейт трэба глядзець в гісторыі камітаў. Я зрабіў пасля ці раней, ці сделка была ўжо адкрыта. Сделка была адкрыта 9. Трэба глядзець дату каміта, калі я гэта пафіксіў. API. Наступная. Покупка 4 гадзіны. 20 мая і 21 было адкрыццё. Да, прыблізна тут выглядае добра, і выглядае добра, што раз зараз мы разглядаем закрыццё, адбылося не адразу. Так, открытие 30.85. Take profit 36.82. И стоп-лосс 29.61. Окей. Она закрылась 10 червня по конверту. Ці по стоп-лоссу. По стоп-лоссу закрылся. Цена была 32.77 на гэтым узроўні. Окей. На жаль, але окей. Так, 87. Наступная. Няма даных. Няма дадзеных, цікава. Гэта відавочна штосьці не тое. Не ведаю. Магчыма, гэта яно? Але таксама не яно. Окей, тады скіп. Наступны. Пятого чэрвеня покупка на 4 гадзіны. Окей. 5 чэрвеня яно выглядала так. Але адкрыта пазіцыя была толькі 10 чэрвеня. Таксама выглядае, што MACD ўжо знатна ніжэй. Гэты сігнал павінен быць выдалены. І адразу покупка 10. Цена открытия 3.96. Стоп-лосс 3.78. И take profit 3.81. 5.17. Окей, одразу стоп-лосс. И
ID 89. Наступны графік. Яшчэ раз гэтая акцыя. 4 сделкі са стоп-лосам па гэтай акцыі. Гэта вельмі кепска і балюча. Зараз гэта было адкрыта 10 і адразу 11 закрылася. Так, 18.23. Стоп. Я пераблытаў. Не адчыніў. Десятага. Але кепска, чаму яно закрылася, магло б. 18.23. Давольна нейкія большие спреды. Так, профит 23, 4 и стоп-лосс 18-13. И 90 иди. Неприемно. Але як ёсць. Наступны. Сигнал 5 чэрвеня, 5 адкрыццё, покупка 4 гадзіны. Окей, тут выглядае прыемна. Было б таксама прыемна, калі гэта быў адразу б не стоп-лосс. Адкрыццё 36.72. Прабачце. Далей. 35.73. И take profit 43.76. Сделка была закрыта по конверту раней 12 чэрвеня. 12 чэрвеня. Окей. ID 91. Окей, выглядае добра. Выглядае так, што можна трымаць далей і далей, але навогуле все роўна добра. Наступна. Чатыры гадзіны, покупка 5 чэрвеня і адкрыццё 9 чэрвеня. Не так. І 9 чэрвеня. $34.54. Крыху дорага, можна заўважыць. Стоп-лосс 32.93. И take profit 41.5. І што адбылося? Адбыўся стоп-лосс 12 чэрвеня.
Выглядае як 10 павінен адбыцца, але окей. ID92. Але магло быць крыху лепей. Але пойдзе, як гаворыцца. Наступна. 5 чэрвеня, адкрыццё 8 чэрвеня, пакупка 4 гадзіны. Окей, неяк так. Гэта прабіццё. І потым тут. І адкрыццё 8. 10.29. Стоп-лосс 9.97. І тейк-профіт 13. Окей, можна заўважыць, відавочна, закрыццё было па канверту. Так і ёсць. Добры трэйд. Таксама. ID 93. Наступна. І 12 чэрвеня адкрыццё. Сігнал 4 гадзіны пакупка. Прыгожы паттерн, уже бачна, што штосьці адбываецца, але не заўжды добра. І была пакупка. І адразу закрыццё. 12 штосьці. Неяк дрэнна. Адкрыццё было па 49.08. Відавочна, нейкі выбух спрэду. Стоп-лосс 47.29. І 62. На гэтым графіку не бачна, чаму я павінен атрымаць стоп-лосс. Але окей. ID94. Мне заўжды супадаюць даныя гэтага TradingView з тым, што на NASDAQ, таму я б чакаў, што проста спрэд ці нейкі піксель мог гэта зрабіць. Продаж 4 часы. 28 мая, 29 адкрыццё. Штосьці таксама цікавае. Прыблізна так. І продаж адбыўся 29 мая. 34.86. Стоп-лосс 34.9.
И take profit 29-28. Стоп, что-то я перепутал. Стоп-лосс 35-88. 8 зараз лепей. І закриття 12 червня по стоп-лоссу. Тому що, окей, каля нуля. ID 95. Наступне. Продаж 27 мая і відкриття 28. Саме виглядає окей. Поглядім, як що здарилося. 121.98. Стоп-лосс 130.58. И take profit 74. Виглядає так, що закрилося. Пятнадцатого червня. Это недобро здарилося. Тут пиксель не хапіло, каб закрыть по конверту и потом по нашему стоп-лоссу закрылося. Непрыемна, шмат папяровай выручкі прыбытку здрадзілі, але атрымліваецца так. Окей, наступная. Ну, 6 червня і 12 адкрыццё і адразу стоп-лосс. Глядзім 6 червня. Потом адкрыццё 12. І адразу стоп-лосс. 69.55. Стоп-лосс 71.33. И take profit 61. Пойдет. И это ID 97. Тоже новый сигнал, але он так само не зайшоў. Наступная. Дзённы таймфрейм, покупка 21 мая і 23 адкрыццё. Зразумела, што тут адбылося. Выглядае окей, і зараз паглядзім 23. Што? 22. Это гадзін 22 адкрыццё. 36.82. 34.7. И 47.
і закрылася 15 чэрвеня. Здарылася. Он зараз быў канверт 3 ATR. TradingView. Калісьці яно не бачна, калісьці бачна. Окей, трейд 98. Выглядае таксама добра. Добры паттерн. Добра ўсё прайшло. Наступны графік. 4 гадзіны. Сигнал 15 і адкрыццё 15 на покупку. Бачите? Так, 33,55. А 35, ого. Верные лічбы магчыма стаяць. Да, все верно. Так, глядзім, что здесь адбылося. В самой справе яно не так. Вот так. И ID 99. Окей. І апошні графік на сьогодні. Покупка 4 гадзіни. Там, магчыма, ўжо пазначаны. 12 чэрвеня. Непрыемна гэтая графік, але як здарылася, так здарылася. І ID 100. Магчыма, відавочна, што неяк няма ніякага адскоку. І MACD не расце, а знаходзіцца заўжды ў гэтым канале, калі гэта сильны тренд. Усё, на гэтым я сканчваю стрым. Жадаю ўсім добрага надвор'я, здароўя, беражыце сябе і да наступных сустрэч.